Гомеля упершыню прайшоў абласны кадэцкі баль. Рытмы вальса, паланеза і мазуркі гучалі ў фае палаца Румянцавых і Паскевічаў. З удзельнікамі балю пазнаёміліся нашы карэспандэнты. У палацы Румянцавых і Паскевічаў усе 170 кадэтаў гомельскага кадэцкага вучылішча. Юнакі ў форме, дзяўчыны ў сукенках, якія спецыяльна пашылі да гэтай падзеі. Тут усё, як павінна быць на сапраўдным балі: распарадчык, гаспадыня і класічная музыка. Так было шмат гадоў таму і так застаецца зараз. Сегодня мы праводзім первый кадэцкі бал в сценах дворцова-паркова нашага ансамбля. И это очень символично, потому что и князь Румянцев, и князь Паскевич в свое время были учащимися кадетских корпусов и получали кадетское образование. Спачатку паланез, потым мінуэт, мазурка, падыграс, полька і вальс. У гомельскім кадэцкім вучылішчы танцам, у тым ліку класічным, спецыяльна вучаць на уроках харэграфіі. Большасць выпускнікоў стануць афіцэрамі, якія павінны не толькі добра ведаць сваю прафесію, але і проста быць культурнымі людзьмі. Дарэчы, да першага абласнога кадэцкага балю, які прайшоў па ініцыятыве старшыні аблвыканкама, кадэты рыхтаваліся каля полутора месяцаў. Трэніруюць нас в актавым зале. Если надо какие-то срочные танцы, нас снимают с уроков, тренируют, репетируем тоже. Все танцы даются легко, если профессионально танцуем, занимаемся. Кадеты изменяют узорные танцевальные коллективы Рогачевского и Жлобинского районов, после яких на паркет снова выходят кадеты. Для многих из них это первый сапраўдны баль, але, вероятно, не апошні. У Уголовном управлении адукации обещают, что у наступном годе ён обовязково пройдет снова. Алексей Сюров, Ольга Коновалова, Йоген Макеенко, телерадиокомпания «Гомель».